16 ліпеня персанал БелАЭС у Астраўцы адлучыў ад сеткі другі блок станцыі. Прычыну назвалі спрацоўванне сігналізацыі, якая зафіксавала адхіленні ў працы сістэмы астуджэння генератара неядравай часткі блока. У Міністэрстве энергетыкі запэўніваюць, што сітуацыя штатная. Яна не ўяўляе пагрозы бяспечнай эксплуатацыі АЭС, радыяцыйны фон на станцыі не змяніўся, а электразабеспячэнне спажыўцоў не перарванае. Цяпер на другім энергаблоку праводзяцца дыягнастычныя захады. На польскіх памежнікаў, што нясуць варту на мяжы з Беларусю, напалі мігранты. Яны закідалі службоўцаў не толькі кемнямі, але нават бутэлькаю з кактэлем Молотава. Пра гэта ў сваім акаунце ў сацыяльнай сетцы X паведаміў прэс-сакратар Міністэрства ўнутраных справаў і адміністравання Польшчы Яцек Дабжынскі. Гэта інцыдэнт абуральны і непрымальны. Я перакананы, што ён не мог адбыцца без ведамай згоды беларускіх спецслужбаў. Уся адказнасць за гэты інцыдэнт ляжыць на Беларусі, якая ўжо некалькі гадоў вядзе агрэсіўныя дзеянні на гэтым участку мяжы. Як адзначыў Дабжынскі, бутэлька з вадкасцю разбілася аб дарогу і загарэлася. У выніку інцыдэнту ніхто не пацярпеў. Польскія памежнікі затрымалі нападнікаў 10 грамадзянаў Афганістану і Эрытрэі. Жыхароў Ельску папярэдзілі пра небяспеку абломкаў беспілотнікаў і заклікалі паведамляць пра падобныя аб'екты ў міліцыю. Пра гэта напісала мясцовая раённая газета «Народны голас». Пры знаходжанні БПЛА яльчанам раяць неадкладна тэлефанаваць на нумар 102, назваць аператару свае звесткі і лакацыю, паведаміць пра наяўнасць паблізу відэакамераў, а пазней трэба адысці ад дрона на бяспечную адлегласць і да прыезду міліцыі не дапускаць да яго іншых. Мясцовы вайсковы камісар таксама нагадаў у артыкуле пра забарону фатаграфаваць беспілотнік. Паводле выдання «Флагшток» мінулы тыдзень стаўся рэкордным паводле колькасці залётаў расійскіх БПЛА ў паветраную прастору нашай краіны. Мінімум 59 выпадкаў. Старшыня лідскага райвыканкаму Александр Вярсоцкі заклікаў сілавікоў працягваць рэпрэсіі супраць беларусаў. Гэтак ён заявіў падчас пашыранай нарады мясцовага РАУС, на якой падводзілі вынікі працы за апошняе паўгоддзе. Хачу падзякаваць вам за зладжаную працу, у тым ліку і ў 2020 годзе. Ёсць такі дэвіз «Не забудзем, не даруем». Мы не можам дараваць тым людзям, якія тады хацелі перавярнуць нашу краіну. Работа праваахоўных органаў у гэтым кірунку планамерна працягваецца і да сёння. Не спыняйцеся. Паводле звестак праваабарончага цэнтру «Вясна», з 2020-га ў Беларусі прынамсі 7 тысяч асобаў былі засуджаныя з палітычных прычынаў. Цягам апошніх 5 гадоў амаль 4 тысячы беларусаў былі прызначаныя палітычнымі вязнямі. На дзень 17 ліпеня гэткі статус у нашай краіне маюць 1146 асобаў. У Войстамі на Смаргоншчыне падчас парафіяльнага фэсту ў гонар Маці Божай Фатымскай у касцёл унеслі дзяржаўны чырвона-зялёны сцяг. Пра гэта паведамляе тэлеграм-канал працоўнай групы «Хрысціянская візія». Сцяг быў заўважаны сярод харугва ў традыцыйным шэсце да алтара. Між тым яго прысутнасць у святыні супярэчыць закону аб свабодзе сумлення і рэлігійных арганізацыях, паводле якога, цытата, «у месцах богослужэнняў не дапускаюцца выкарыстання любой сімволікі, акрамя рэлігійнай». Сцяг нёс адзін з мужчын, у якога напярэдадні фэсту прынялі ў рыцарства Яна Паўла II. У Мінску 5гадовая дзяўчынка выпала з вакна кватэры на 5-м паверсе пасля таго, як абаперлася на маскітную сетку. Цяпер яна ў рэанімацыі РНПЦ неўралогіі і неўрахірургіі. Дактары ацэньваюць стан дзіцяці як стабільна цяжкі. Паводле папярэдняй інфармацыі дзяўчынка была ў кватэры разам з сужыхаркаю бацькі. Ацэніць дзеянні дарослых следчая група. Новае сведчанне ядравай актыўнасці Расіі ў Беларусі непадалёк Асіповічаў. Паводле спадарожнікавых здымкаў, атрыманых выданнем «Бізнес Інсайдер», вайскоўцы ўмацоўваюць сакрэтную базу боепрыпасаў. Тое ў эфіры студыі «Белсат» пракаментаваў украінскі вайсковы эксперт Іван Ступак. Будет ли вообще ядерное оружие на территории Осиповича? Никто об этом не знает. Даже если оно там будет,
то точно, на 100% могу сказать, белорусская власть, белорусский режим точно не будет иметь никакого отношения к эксплуатации этого оружия. Тем более не будет иметь возможности нажимать какую-то виртуальную красную кнопку. Все это оружие будет под полным, максимальным, точным контролем со стороны российских специалистов, российских военных, и всегда будет иметь возможность в последний момент, когда нужно, вывести это оружие с территории Республики Беларусь. Футбольная мінская «Дынамо» скончыла выступ у лізе чэмпіёнаў. Беларускі клуб не пераадолеў бар'еру першага раунду кваліфікацыі. У гульні ў адказ «Дынамо» сустракалася з балгарскім «Лудагорцам». Тыдзень таму болгары перамаглі 1-0. Гэтым разам у асноўны час мацнейшыя былі беларусы 2-1. Аднак у овертайме футбалісты «Лудагорца» зраўнялі лік 2-2. Цяпер «Дынамо» згуляе ў другім раўндзе кваліфікацыі Лігі канферэнцыяў. Супернік албанская «Эгнатія». Напярэдадні ў Барановічах адбылася залева. У выніку горад моцна патапіла. Не вытрымала напору дажджу і скульптура чыгуначніка, якая адправілася ў міні-заплыў па вуліцах, здзіўляючы мінакоў. Відэаінсталяцыя, якая дрейфуе, апублікавалі ў тыктоку. І да іншых праблемаў. Шалёныя кошты кавы ў беларускіх кавярнях не задавальняюць аматараў напою. У сацыяльных сетках беларусы актыўна абмяркоўваюць рост цэнаў. Журналіст старонкі Belsat.eu Арсен Руденко разабраўся ў тэме. Цягам 2 гадоў у некаторых кавярнях кубак кавы падаражэў удвая. Напрыклад, у сталічнай сетцы Paragraph Coffee эспрэса каштуе 6 рублёў, капучына амаль на 2 рублі болей, латэ дык і на 3. Аматары кавы абменьваюцца інфармацыяй пра кошты кавы ў розных месцах, а таксама сваімі пачуццямі. Апошні раз, калі я аддала за маленькі амерыкана з 50 мл фундучнага малака 8 рублёў, мне захацелася заплакаць. Артыкул адказвае таксама і на пытанне, чаму растуць кошты на адзін з найпапулярнейшых напояў свету, спасылаючыся на звесткі харчовай і сельскагаспадарчай арганізацыі ААН. На Гарадзеншчыне ў вёсцы Сухмяні на тэрыторыі мясцовай фермы ласяня трапіла ў яму і не змагло самастойна выбрацца. На дапамогу прыйшлі ратавальнікі. Яны зладзілі пераправу, абвязалі жывёліну вяроўкай і выцягнулі на бераг. Відэа ў інстаграм-канале Белсату і проста цяпер у нашым эфіры. Гэта ўсе навіны на гэты час. Заклікаю вас ставіць падабайкі і пашыраць гэтае відэа, а таксама падпісвацца на сацыяльныя сеткі Белсату, у тым выпадку, калі гэта для вас бяспечна. Поўны агляд падзею дня знойдзеце ў вечаровым выданні аб'ектыву. Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.